Маршруты даўніны з Владимиром Свіркам. Вітаю вас, сябры. Хвала нашему Христу. Сегодня мы направим свои усе вочки у бок Берестейской области. Поедем мы под Пинск. Там вокол Пинска. Пинск у меня особный маршрут. Нават два маршруты по Пинску. По самому городу. Вельмі ён прывабны, цікавы. А вакол яго не менш усякіх розных архітэктурных помнікаў і мясцінак, якія, мне падаецца, варты нашай увагі. Каб мы туды завіталі, паглядзелі. Мясцовыя так наогул выдатна будзе там паглядзець, таму што бывае так, што прыязджаеш, ты здымаеш, глядзіш нешта, цікавішся нечым, а мясцовыя кажуць: «О, я і не ведаў, што ў нас тут побач пад бокам літаральна такія цікавыя мясцінкі». Вось, таму рушым у Берестейскую вобласць. Маршрут называецца Парахонск. Першая кропачка — сам Парахонск. У межах Вялікага княства Літоўска паселішча згадваецца з сярэдзіны 15 стагоддзя. Маёмасць роду Жыжэмскіх, друцкіх, любецкіх. Праваслаўны храм, безумоўна, створаны адукаваным і таленавітым архітэктарам. Вось, калі на здымачку паглядзець, там прапорцыі вельмі прыгожыя і зграбная такая пабудова. Пры яго асноўным аб'ёме, тры яго асноўныя аб'ёмы спалучаюцца вытанчана і гарманічна. Пабудаваная святыня 1888 годзе з дрэва. Спадзяёмся, што царкву бачылі Блок і Толстой. Алексей, так? Вось, якія тут сустракаліся ў 1917 годзе. У самым Парахонску я не буду сумнявацца, што такія таленавітыя людзі, творчыя людзі маглі прайсці такі прыгожы архітэктурны помнік. І наогул праваслаўную царкву. Канешне, можа, яны сюды нават і завітвалі пад дах гэтай святыні. Вось, далей, Стараселле. Шукаць гэтае родавае пахаванне доўга не прыйшлося. І гэта пахаванне шляхецкага роду Свяжынскіх. Вось. Чаму я кажу, што недоўга прыйшлося? Таму што, праехаўшы па вуліцы, заўважыў чалавека, які працаваў у сябе ў двары, і звярнуўся да яго з такім пытаннем. З такім ён мяне задавальненнем паказаў напрамак, і нават хацеў са мною пайсці. Я кажу: калі гэта не складана знайсці пры дарозе, дык я ўжо і паеду, вас не буду ад вашай замінаць вам, каб вы тут і сваю працу кідалі. Паеду адзін. Паехаў, паглядзеў. Вось на здымачку вы бачыце, што помнікі стаяць, пахаванні гэтыя адноўленыя, і месца добраўпарадкаванае, яно абнесена такой сціпленькай агароджай. Гэта добра на сённяшні дзень, але што з ім зрабілі да гэтага часу? Таксама я, калі вяртаўся назад, я спытаў гэтага менавіта самага чалавека, што а калі пашкоджаны былі, так, гэта было зроблена, гэты вандалізм быў зроблены менавіта пасля 1939 года. Там будынак, там пабудовы, нешта такое, так, вось яно гаворыць пра гаспадароў, гаспадарку, ненавісны такі, так, вось там шляхта, там паны і прочее. А пахаванні чым мяшалі, чым заміналі. І там бачна, вот на адным здымачку бачна такая стэла над помнік з выявай Маткі Боскай. І бачна, як па ёй стралялі, не ведаю, там, бабыць з вінтовак, так? Стралялі па твары, па грудях. Вось. Яна добра пашкоджана.
Але зноў паставілі, і расстралялі яе, так скажем, расстралялі, а потым гэта ўсё абрынулі на зямлю. Да, і казаў ён, што усе помнікі былі назвамі, з тэкстамі былі паваленыя так, каб тэксты былі да зямлі, так, каб не бачна было, хто там пахаваны быў і калі. Ну, дзякуй Богу, розум прыходзіць да людзей, нейкая вера, нейкая годнасць, і гэта ўсё на сённяшні дзень адноўлена. Паўтаруся, дзякуй Богу. Вылазы, а можа вылазы. Царква пабудавана з дрэва ў стылі народнага дойлідства 1787 годзе на святым месцы, дзе стаяла больш старажытная уніяцкая святыня, якая вядома з 80-х гадоў 17 стагоддзя. Пасля паўстання 1863-64 гадоў разабрана прыбудова і прыбудавана другі аб'ём, ну, мабыць, палічылі менавіта, вось ён павінен быць такім. Вось. Царква асвячона ў гонар Раства Багародзіцы. Калі гэта ўсё ведаць, то адразу мы можам уявіць трошкі, калі якое гэта была ранейшая пабудова, які гэта быў храм, і які ён атрымаўся пасля таго, як яго перабудоўвалі. Ну, вось так. Гарадзішча. Цікавы тут такі архітэктурны помнік ёсць. У гарадзішчы кляштар бенедыктынцаў, які заснаваны ў 60-е гады 17 стагоддзя, скасаваны пасля паўстання пад кіраўніцтвам Каліноўскага. Касцёл пабудаваны пры кляштары ў стылі барока 1788 годзе. Савецкія ўлады зруйнавалі яго пасля Другой сусветнай. Выстаяла святыня і першую, і другія сусветныя войны, а вось, бачыце, савецкую ўладу не перажыла. Да нашых дзён захавалася жылая пабудова кляштара, якая ўзведзена ў тыя ж гады, як і сам касцёл. Вось, зараз гэты помнік архітэктуры на тэрыторыі лекавай установы. Ну, нешта захавалася, вось гэты будыначак. Мне было прыемна, што вандроўнікаў, тым ліку мяне, дапусцілі на тэрыторыю паглядзець, сфотаграфаваць гэты будыначак. Вось. Дзякую ім за гэта. Бывае так, што вельмі цяжка дабрацца. Купяцічы. У 30-е гады 17 стагоддзя тут існаваў драўляны мужчынскі кляштар, заснаваны вядомым родам воінаў. У комплексе кляштара дзейнічаў магчыма уніяцкі драўляны храм. Царква, якую мы бачым сёння, пабудавана на месцы папярэдняй святыні. Узведзена свята-мікалаеўскі драўляны храм 1867 годзе і з'яўляецца помнікам архітэктуры народнага дойлідства. Ну, усё, што магу, што ведаў я, вам распавёў. Можа, вы што знойдзеце больш падрабязна да гэта. Пінкавічы. Так. А з сярэдзіны 14 стагоддзя, уявіце, ну, дастаткова вялікі час. Паселішча ў складзе Вялікага княства Літоўскага. Пазней маёмасць ля кляштара францысканцаў. Маёмасць шляхецкіх радоў сапегаў, скірмунтаў. Свята-Пакроўскі храм узведзены з дрэва 30-е гады 19 стагоддзя стылі народнага дойлідства. Яшчэ адна святыня, якая была тут пабудавана ў 70-е гады 19 стагоддзя. У 1964 годзе была разабраная, а затым канчаткова разбурана за савецкім часам ужо. Прабачце, не разабраная, а разрабаваная, а ўжо потом канчаткова была разбураная. Ну, вось, бачыце, тут у нас, дзякуй Богу, захавалася нешта з мінуўшчыны, так бы мы бы сказалі, што вось 30-е гады 19 стагоддзя ўсё. А гісторыя, бачыце, сягае куды? Аж у сярэдзіну 14 стагоддзя. Ужо тут жылі людзі, ужо тут
праходзілі нейкія цікавыя падзеі і здарэнні. Вось, далей едзем. У нас Заполье. Заполье. Гэта зусім побач з Пінскам. У канцы 15 стагоддзя узгадваецца як маёмасць роду Ярославічаў. Затым тут гаспадарыць раді Радзівілаў, Тышкевічаў, Пуслоўскіх. У 70-е гады 19 стагоддзя маёмасць шляхецкага роду Платанаў, якія ў 1920 годзе ў стылі класіцызму з элементамі барока будуюць невялікі сядзібны дом з прыгожымі каменнымі порцікамі. Будынак у заняпадзе, як і часткова захаваўшыся пейзажны парк. Усё такое зграбненькае, невялічкае. Вось, паўтаруся, дом, гэта я здымаў калі, гэта, мабыць, гадоў 3 назад я здымаў гэты дом. Спадзяюся, што на сённяшні дзень у яго знайшліся гаспадары, таму што пабудова цікавая. Вось такая, можа, і не шмат трэба сродкаў, каб яе аднавіць і пачаць выкарыстоўваць ее нават пад жытло. Чаму не? Вот. А Снежыцы у складзе Вялікага княства Літоўскага пазначаны сярэдзіны 16 стагоддзя як маёмасць роду Завішаў. Наступныя гаспадары род Марціновічаў, Скірмунтаў і Плятараў. Сядзіба, якая вядома з сярэдзіны 18 стагоддзя, мела вялізны каменны палац у атачэнні пейзажнага парку, цалкам знішчана падчас Першай сусветнай. Ад былой прыгажосці засталася сядзібная капліца, калонна святога Яна Хрысціцеля, якая была ўзведзена ў 1775 годзе. Паглядзіш на гэтую калону, і цяжка ўявіць, што тут быў вялізны палац, што тут быў і вялікі пейзажны парк, што тут былі нейкія гаспадарчыя пабудовы, заможная гаспадарка, у ёй было жыццё, у ёй было шчасце. Вось, а сёння, бачыце, засталася толькі адзіная гэтая калона. Светка, можа, в нейкім сэнсе папрок нам усім людзям, што мы можам вось так вот знішчаць. Так, 9-я кропачка, гэта ў нас ставок. Таксама гэта зусім побач з Пінскам. Згадваецца з канца 15 стагоддзя як княжацкая маёмасць у роду Ярославічаў, які ў пачатку 16 стагоддзя будуюць з дрэва храм, які, магчыма, быў на той час уніяцкім. У 1853 годзе шляхецкі род Пуслоўскіх будуе ў стаўку новую драўляную святыню. Ці перабудоўвалася яна, ці, можа, на падмурках, ці нанова будавалі. Узведзена святыня ў стылі народнае дойлідства з рысамі класіцызму. Па адной з легенд, на пагорку, на якім стаіць царква, некалі існавала языцкае капішча. Бачыце, мінуўшчына наша праз час, яна ўжо пра яе мы кажам як легенда. Гэта было, і гэта ўжо легенда. І гэта добра. А вызначаць, што гэта было сапраўды, так, ці гэта легенда, я думаю, што, можа, і не трэба. Як есть такі прыклад, ці выпадак, ці такая магчымасць, так чаму не? А так легенда, і то добра. Вось, і 10-я кропачка гэта маршрута, гэта рака. Так, рака, якая называецца Ясельда. Але што цікава, што большасць жыхароў краіны ведае, што на тэрыторыі Беларусі працякае больш за 200 000 рэк. Яны доўгія, шырокія, амаль што раўчучкі, можа, з назвамі смешнымі і таямнічымі. Але я вам здзіўлю тым, што ў нас ёсць свая рака, каго б вы ведалі, рака багоў. Так. Такі прыклад, пераклад назвы ракі Ясельда з санскрыту. Пасядзіце на беразе, проста ёй палюбуйцеся. Як не кажы, а перад вамі рака багоў, і вы сядзіце на беразе ракі багоў. Ці ж не цікава.
Цікава. Таму запрашаю вас, які ўжо раз у вандровачку, вандруйце, любіце сваё, паважайце сваё, шануйце сваё, беражыце сваё беларускае. Усяго вам добрага. Беражы Бог. Маршруты даўніны з Владимиром Свіркам.